Александр Лукашенко правёў нараду па пытанню дабычы вуглевадародаў і паставіў задачу знайсці нафту. Як ён кажа, бурыць і бурыць. Точно знаю, что у нас здесь резервы есть, как и в любом направлении нашей деятельности. Поэтому надо не раскачиваться, а, как говорил известный персонаж, бурить и бурить, но бурить с умом. Трохі раней Лукашенко шмат разоў казаў, што не можа быць, каб у Беларусі не знайшлі нафту і газ. Трэба лепш шукаць. Вось гэты спадзеў на цуд, на нейкую халяву, якая раптам з'явіцца і выцягне беларускую эканоміку. Гэта вот такі, ведаеце, падыход філасофскі, базавы падыход уяўлення Лукашэнкі пра эканоміку. Начальник генерального штаба Павел Муравейко заявіў, што можа быць перагледзены параметры сумесных беларуска-расійскіх вучэнняў «Захад-2025». Сэнс гэтага перагляду прасунуць гэтыя вучэнні бліжэй да мяжы заходняй, да мяжы з Літвою і Польшай, каб як бы так нашкодзіць суседзям, якія вядуць сябе яго гледзячы неправільна. Гэта можна разглядаць як адлюстраванне таго новага трэнду, які адбываецца, абвастрэння адносін паміж Расіяй і Захадам. Тут і новыя эканамічныя санкцыі Еўрапейскага звяза супраць Расіі і Беларусі, і трохі новыя нюансы ў палітыцы ЗША адносна вайны в Украіне. Апошнім часам адбываюцца нейкія падзеі, якія дрэнна б'юць па рэпутацыі кіраўніцтва беларускай апазіцыі ў замежжы. Тут і драматычная гісторыя з кіраўніцай каардынацыйнай рады Анжэлікай Мельнікавай і паводзіны кіраўніка Байсолу Андрэя Стрыжака, і заявы Сергея Ціхановскага, якія перыядычна адгукваюцца нейкімі скандаламі. Адна з заяваў выклікала нават дыскусію ў літоўскім грамадстве наконт месца оппозиции Беларуси у Литве. Для меня уже в тюрьме я много об этом думал. Если белорусы не захотят бороться, не захотят верить в меня, ну пусть верят в кого-то другого, но главное, чтобы они боролись. И главное, чтобы это привело к результату. Если это не приводит к результату, для меня страна, я начну здесь строить острова такие, да. То есть, вот знаешь, как вот у немца в России был немецкий такой автономный округ, да, вот такое что-то, еврейский, то это же было. Мы можем развиваться и так. Это выкликало негативную реакцию литовских политиков, и президент Литвы Гитанас Науседа и министр замежных справ Будрис, скажем, покритиковали такую заяву, оценили ее негативно. Літоўскае тэлебачанне выказала папрок, што кіраўніцтва апазіцыі, прыватнасці Святлана Ціхановская, за 5 гадоў не авалодалі літоўскай мовай. Вось у літоўскіх медыях цяпер абмяркоўваецца вось гэтая тэма, а якую роль увогуле адыгрывае тут беларуская апазіцыя ў Літве і наколькі гэта роля адпавядае інтарэсам Літвы. Ну, сапраўды, упершыню за 5 гадоў такая тэма устала на парадак дня ў літоўскім грамадстве, і гэта таксама вельмі паказальна. А ўвогуле, калі казаць, то выкарыстанне апазіцыі дзеля ўплыву на іншую краіну, на суседнюю краіну, традыцыйная палітыка з даўніх часоў, гэта пэўны інструмент ціску на тыя краіны, апазіцыя якіх пераходзіць мяжу і знаходзіцца на тэрыторыі іншых краін. І актыўна выкарыстоўваюць шмат такія краіны, скажам, той жа рэжым Лукашэнкі, актыўна выкарыстоўвае грамадзян іншых краін, якія крытыкуюць свае ўлады. Расія актыўна прымае на сваю тэрыторыю кіраўнікоў былых краін, там і Віктара Януковіча, і Башара Асада, Сірыі. Таму тое, што робіць Літва цяпер, гэта цалкам адпавядае
некай логіцы палітычнага працэсу, і наўрад ці тут нешта памяняецца, але пытанне пра тое, што інтэграцыя беларускай эміграцыі ў літоўскае грамадства павінна ісці нейкімі новымі шляхамі, у прыватнасці вывучаць літоўскую мову. Ну, хутчэй за ўсё, гэты працэс будзе працягвацца, і гэта некі непазбежны этап існавання беларускай эміграцыі за мяжой, прычым не толькі ў Літве.